Слава Тебе, Господи, слава Тебе. В имя Отца и Сына и Святого Духа, дорогие браты и сестры, сегодняшнее Евангелие, сегодняшняя неделя называется у нас неделей расслабленного, неделей парализованного. В эту неделю мы читаем Евангелие про чарговое, я бы так сказал, ацаление, якое здійсняє Христос. Бо про гэта ацаленне мы читаем бадай што не кожную неделю. Але чым адметнае сённяшняе ацаленне? Ну я бы так сказал, па-першае, з пункту гледжання медыцынскага, што гэта быў, як бы мы сказали сёння, напэўна, застарэлая хвароба. Чалавек быў 38 гадоў хворы. Гэта не тое, што чалавек раптам страціў здароўе, але яно тут да яго раптам і вярнулася. Не, чалавек доўгі час быў інвалідам, чакаў ацалення, чакаў выздараўлення, можна так сказаць, конечно, гэта не зусім натуральным спосабам, калі анёл заходзіць у ваду, але нейкім такім планавым спосабам. Людзі чакалі і ацаляліся. Рэгулярна такое здаралася ў гэтым месцы. Рэгулярна здаралася, што людзі ацаляліся, як мы бачым з сённяшняга Евангелія. Але гэты чалавек не мог атрымаць такое рэгулярнае, нармальнае ацаленне, як і ўсе іншыя людзі. Ён не паспяваў, ён быў хворы, ён быў адзінокі. І гэтае ацаленне з гэтага медыцынскага, я бы так сказал, пункту гледжання, яно для нас таксама знаменальнае, яно знаменальнае для нас не толькі гэтым медыцынскім такім вымярэннем, але я бы сказал яшчэ псіхалагічным, што чалавек, які не мог атрымаць ацаленне і так доўга чакаў, напэўна, ён перажываў. Напэўна, ён нейкія там меў свае думкі, свае клопаты, свае разважанні аб гэтым ацаленні. Бо 38 гадоў я чакаю, і хтосьці ацаляецца, хтосьці, напэўна, прыйшоў, можа быць, і год пачакаў, хтосьці, можа, месяц, хтосьці, можа, там 20 гадоў. Але ўсё ж такі кожны атрымліваў ацаленне, акрамя яго. Ён ляжаў і чакаў. Ён чакаў і думаў, чаму ж не я ў гэты чарговы раз ацаліўся. І таксама не толькі такія чалавечыя вымярэнні ў гэтым ацаленні ёсць. У гэтым ацаленні ёсць таксама, канешне, і Божае, тэалагічнае, хрыстовае вымярэнне, што, нягледзячы на тое, што людзі ацаляліся таксама з Божай дапамогай, калі анёл зыходзіў, у гэты момант прыходзіць Христос, і Христос ацаляе гэтага чалавека. Христос дае яму здароўе. Христос як бы разрывае ўсе тыя рамкі, якія былі у гэтым месцы, дзе людзі ацаляліся, разбівае вось гэтыя ўсе стэрэатыпы, тое, што людзі павінны былі чакаць, тое, што яны павінны былі зайсці ў ваду. Не, гэты чалавек, ён ацаляецца пазапланава, так бы мовіць, ён ацаляецца нейкім ненатуральным для таго асяроддзя спосабам. Христос яму проста кажа, ідзі і будь здаровы. І вось гэтае ацаленне, яно такім чынам адбываецца. Чаму у сённяшнюю нядзелю, вось трэцяя у нас нядзеля атрымліваецца пасля Вялікадня, Господ кіруе і царква выбірае для нас гэтае вось Евангелие. Па-першае, мы чулі ягонае тлумачэнне у спеве кандака, у спеве трапара. Гэта сімвал нашай душы, якая таксама знясіленая грахамі, і яна атрымлівае аздараўленне ад Хрыста. Але таксама я думаю, што сённяшні такі аспект Евангелія вельмі важны для нас, які часта на яго мы не звяртаем увагу. Гэта вось паводзіны гэтага чалавека. Мяне, напрыклад, сёння гэта вельмі ўразіла. Калі я слухаў, чытаў і слухаў пра тое, як сябе паводзіў чалавек, які толькі што атрымаў ацаленне, які толькі што перажыў вялізны цуд, які толькі што перажыў, можна сказаць, найважнейшую падзею свайго жыцця, але тым не менш, што ён робіць? Ён выконвае тое, што сказаў яму Христос, але калі ўзнікаюць нейкія там пытанні, калі ўзнікаюць нейкія пытанні з боку юдэяў,
ён хутенька поворачивается назад и каже, не, я тут ни в чем не виноват, я вот эту постель взял не только тому, что мне так хотелось, а вот этот человек мне сказал, а что это за человек, а вот я его сустрэў, вот и он просто-напросто выдае Христа юдеям. Не выдае, конечно, его на муку, как Юда выдавал, але вот, ну так неяк дробно, так неяк подло выдае Христа юдеям. И тут я думаю, что, дорогие браты и сестры, для нас с вами это важный такий антиприклад, как самим так само сочить за нашими отношениями с Богом, как сочить за тем, как быть удячными Богу, сочить за тем, что не связываться с этими стереотипами, какие в этом свете есть, быть готовыми, быть свидками Иисуса Христа, быть готовыми мужно отказывать про нашу веру. Особливо, я думаю, що у сьогоднішнім часі, у сьогоднішнім світі, у наші часи, це вельми важно. Бути переконаними християнами, бути мужними християнами, уметь отказати, ким ми єсть, уметь показати, хто єсть Христос у нашому житті і що Він у нашому житті зробив. Не так, як герой сьогоднішнього Євангелія. Ну да, атрымаў ласку ад Христа, але ўсё ж таки жыве ў гэтым свеце. Ён не христовы, ён не стаў хрысціянінам, ён не стаў хрысціянінам на ўдукосе хрысціянінам, бо хрысціянства ў сённяшнім разуменні тады яшчэ не існавала. Ён не стаў христовым вучнем. Ён просто скарыстаўся з тым, што Христос яму даў. Ён просто атрымаў гэтае ацаленне, але ўдзячнасць ёсць у ягоным сэрцы. Няма ўдзячнасці. Замест ўдзячнасці ёсць некая там увага, некое там перакананне, што вось сённяшні свет, вот гэтае асяроддзе маё павінна не так служэнне асяроддзю, вось як бы я гэта выразіў. Вось. Таму для нас, дорогие браты и сестры, гэта сённяшняе Евангелие, оно не толькі расповед про чарговы цуд Иисуса Христа, не толькі расповед про тое, як Христос ацаляе, не толькі расповед про тое, як Христос уваскрослы прыходзіць і чыніць у нашым жыцці цуды, але таксама яшчэ напамін пра удзячнасць да Христа, напамін пра тое, каб быць Христовымі, каб Христа ставіць у сваім жыцці на першае месца. Не нейкія тут абставіны гэтага свету, не думку людзей, якія вакол нас, але Христа, і быць мужнымі сведкамі, казаць, што так, сапраўды, гэты і гэты ўчынак я зрабіў таму, што я хрысціянін, не таму, што, просто, бачыце, я так вот, мне так захацелася, не таму, што, я добры чалавек, я так перакананы, не, гэта напрямую навучанне Христа, Христос мяне гэтаму вучыць, і я гэта раблю. Апавядаць пра тыя справы, якія Христос робіць у нашым жыцці, здарылася штосьці добрае ў нашым жыцці, по нашим молитвам, по молитвам іншых людей, паводле нашай веры. Сказаць пра гэта так, бо гэта Христос зрабіў у маім жыцці, гэта Бог зрабіў у маім жыцці. Не, дзякаваць там абставінам, вось так усё склалася добра. Не, Бог падзейнічаў у маім жыцці напрямую, наўпрост, і зрабіў гэты і гэты цуд. Можа быць, гэта будзе дробны цуд. Можа, гэта будзе нават, ведаеце, не фізічнае ацаленне, можа гэта будзе псіхічнае наше, псіхалагічнае ацаленне, можа гэта будзе наше духоўнае ацаленне, можа быць не зменіцца штосьці там у нас, мы не будем хадзіць, не пачнем хадзіць, як гэты чалавек сённяшні расслаблены. Не, можа быць мы будем далей кульгаць, можа быць далей мы будем цягнуцца там на сваіх там 4 ногах, там не 2, вось. Але у душы мы будем адчуваць супакой, мир, удзячнасць Богу. Про гэта таксама сказаць, таму што не важна, як мы там, ходзім, ці мы на 4 ногах, ці мы такія фізічна расслабленыя. Галоўнае, як мы себе адчуваем. Ці адчуваем мы себе ў супакоі, ці адчуваем мы себе ў еднасці з Богом, ці адчуваем мы себе удзячнымі Богу за все тое, што Ён даў нам, хоць мы гэты трохногім будзем стулам, але будзем стулам, будзем існаваць. Як калісьці мне на лекції філасофії задаваў пытанне адзін выкладчык, ён казаў, што у чым добро існавання трохногага стула, ён можа з адной адламанай ножкай, ці гэта добра? Я кажу, я не ведаю, ён кажа, так гэта ёсць добра, таму што стул гэты ўсё роўна існуе, калі б ён не існаваў, вось гэта было бы дрэнна. Так і з намі, як не ёсць, але мы існуем, мы жывем, мы маем сілы для чагосьці ў нашым жыцці.
Мы штосьці добрае кожны дзень атрымліваем ад Бога. Удзячнасць наша Богу, вось што ёсць нашым галоўным, я бы так сказаў, хрысціянскім заданнем. Зрэшты таму і наше галоўнае хрысціянскае дзеянне, якое мы здзяйсняем, тое, для чаго мы сёння сабраліся тут, яно называецца як? Яно называецца Эўхарыстыя, яно называецца падзяка. Мы збіраемся для того, каб Богу падзякаваць за ўсё тое, што Ён нам даў, за ахвяру Ягонага Сына Ісуса Хрыста, за збаўленне наше, за добрыя наши дні, якія мы перажываем. Может быть, не зусім добрыя, але тым не менш, што мы жывем за наше жыццё, за наших блізкіх, за ўсё, за дробнае і за вялікае. Давайте дзякаваць Богу. Амінь. Скажем,